Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 5 сакавіка. І гэтым разам у праграме мы агучым умовы літаратурнага конкурсу «Духовная веліч», завітаем на выставу мініяцюр турэцкага мастака Хасана Кале, раскажам пра цікавыя праекты тэлеканала Беларусь-3 і даведаемся пра улюбёныя месцы дуэта мастакоў Таццяны і Валерыя Патворавых. Новы абласны літаратурны конкурс «Духовная веліч» стартаваў у Брэсце. Прыняць у ім удзел, незалежна ад прыналежнасці да творчых саюзаў, могуць аўтары старэйшыя за 18 гадоў, якія пражываюць у Брэсцкай вобласці. Творы прымаюцца да 10 красавіка ў 4 намінацыях: паэзія, мастацкая проза, публіцыстыка і літаратура для дзяцей на рускай і беларускай мовах. Цырымонія ўзнагароджання адбудзецца ў Дзень славянскага пісьменства і культуры, які штогод адзначаецца 24 мая. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. У 50 год усё толькі пачынаецца. Юбілей адзначыў дзяржаўны камерны аркестр Рэспублікі Беларусь. З нагоды залатой даты адразу 5 прэм'ер ад айчынных і замежных кампазітараў прагучала на сцэне Белдзяржфілармоніі. Одной из очень важных составляющих камерного оркестра за всю историю 50-летнюю была работа с современными композиторами, и с соотечественниками, и с композиторами из других стран. Наверное, эта была идея подсказана самим фактом основания этого оркестра известнейшим композитором, великим музыкантом Олегом Янченко, который сам и писал для этого коллектива, и, более того, дал вот это направление. Открывала святочный вечер концертина для гитары з оркестром «Харон» беларускага композитора Галины Гореловой у выкананні Паўла Кухты. А пасля прагучалі творы замежных аўтараў, якія прыехалі павіншаваць аркестр з юбілейнай датай уласна. I think this is an orchestra with very high level, so I hope they in the future also... У беларускага камернага аркестра вельмі высокі ўзровень выканання. Я жадаю яму заставацца такім жа высокапрафесійным калектывам і ў будучыні, каб ён рос, бо мае выдатную гісторыю. Я вельмі рады, што ў яго рэпертуары шмат сучаснай музыкі. Гэта вельмі важна, і я жадаю яго музыкантам толькі поспехаў. Я ў захапленні ад аркестра, і 50 гадоў гэта яшчэ маленькі адрэзак часу. Я жадаю яму бліскучай будучыні, каб наступныя 50 год прынеслі яшчэ большы поспех. Das Orchester hat sehr hohe Qualität. Здавалася, многае ўжо дасягнута. У актыве аркестра выступленні з такімі сусветнымі зоркамі, як Святаслав Рыхтар, Ванесса Мэй. Аднак не трэба забывацца, у 50 год усё толькі пачынаецца. З 21 па 27 сакавіка ў Брэсце пройдзе тыдзень тэатра для юнацтва і моладзі. Ён распачнецца ў міжнародны дзень лялечніка і завершыцца ў сусветны дзень тэатра. Мерапрыемства прымеркавана да юбілею брэсцкага тэатра лялек. Сёлета заслужаны калектыў Беларусі святкуе сваё 50-годдзе. 7 дзён у тэатры будуць праходзіць вячэрнія паказы. Трупа прадставіць свае лепшыя пастаноўкі, у тым ліку і адну з апошніх работ галоўнага рэжысёра тэатра Александра Янушкевіча – спектакль «Новая зямля». А тым часам фільм «Тумпа-бідум» рэжысёра Вячаслава Нікіфарава, зняты на кінастудыі «Беларусь-фільм», гэтымі днямі прымае ўдзел у міжнародным фестывалі рускага кіно ў Іспаніі. Штогод фестываль прадстаўляе ўвазе еўрапейскіх гледачоў лепшыя новыя рускамоўныя фільмы ў самых розных жанрах. Сучасныя і гістарычныя драмы, прыгодніцкія карціны, сямейныя, псіхалагічныя драмы і камедыі. За час правядзення фэсту ім удзельнічалі карціны не толькі з Расіі, але і з Арменіі, Грузіі, Узбекістана і Украіны. Беларускі фільм прыехаў на фестываль упершыню. Заўтра ў эфіры Беларусь-3 творчая група праграмы «Камертон» прапануе далучыцца да аповеда пра народную артыстку Беларусі, лаўрэата дзяржаўнай прэміі, вядучага майстра сцэны вялікага тэатра оперы і балета Рэспублікі Беларусь Ніну Шарубіну. Яе драматычная сапрана сёння ведаюць у Еўропе і ў краінах СНД. «Мадам Батэрфляй», «Аіда», «Турандот». У рэпертуары артысткі дзясяткі партый і роляў, і гэта пры тым, што кар'еру ў беларускім тэатры оперы яна пачала без малога ў 40 гадоў. Праграму «Камертон» з удзелам Ніны Шарубінай глядзіце заўтра ў 9 гадзін 50 хвілін на Беларусь-3. Не ленитесь. Даже если пока вам не дают петь Аиду, учите, если вы считаете, что вы справитесь с ней. И настанет момент, когда просто вот оп, и понадобится Аида, и так быстренько вскочить в спектакль.
Фрагменты песень беларускага гурта Джей Морс зараз можна пачуць у фантастычным фільме «Нямы» рэжысёра Данкана Джонса, які выйшаў у пракат нядаўна. Лірычныя песні «Басанож па маставой» і «Айсбергі» слухае ў стужкі ў навушніках гангстер Максім. Яму належыць клуб, вакол якога і разгортваюцца падзеі фільма. Таксама ў карціне гучыць музыка Дэвіда Боуі, Філіпа Гласа, Нірвана і іншых амерыканскіх і нямецкіх артыстаў. Заўтра ў межах праекта «Джаз Нью-Йорка» на сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі выступіць амерыканскі спявак, гітарыст і кампазітар Алан Харрис. Музыкант гучна заявіў пра сябе на нью-йоркскай сцэне ў канцы 90-х гадоў мінулага стагоддзя. Яго імя вядомае шырокай публіцы дзякуючы унікальнаму голасу і арыгінальным інтэрпрэтацыям музычных стандартаў. Напярэдадні міжнароднага дня жанчын джазмен прадставіць праграму прысвячэння «Nobody Loves You Better» і выканае лепшыя песні пра каханне. У мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага разгарнулася персанальная выстава расійскага мастака Нікаса Сафронава пад назвай «Вясна ўражанняў». У экспазіцыі прадстаўлена больш за 100 жывапісных і графічных работ мастака, партрэты дзяржаўных дзеячаў і зорак сусветнага шоу-бізнесу, сімвалісцкія і кубістычныя кампазіцыі, а таксама палотны ў тэхніцы Dream Vision, за якую мастак быў уключаны ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Выстава працуе па 22 красавіка. Здзейсніць займальнае падарожжа па свеце французскай рамантычнай музыкі заўтра можна ў канцэртнай зале «Верхні горад». Французская спявачка Кароль Мары Дусет Камаду напярэдадні міжнароднага дня жанчын прэзентуе беларускай сталіцы новую праграму «From France with Love» у суправаджэнні салістаў і аркестра ваенна-паветраных сіл Рэспублікі Беларусь. І яшчэ, да міжнароднага жаночага дня дзяржаўная акадэмічная харавая капэла імя Рыгора Шырмы і салістаў калектыву ў Беларускай дзяржаўнай філармоніі заўтра прадставяць вясновы канцэрт. У праграме прагучаць творы Мдзівані, Агінскага, Шрамера, а таксама апрацоўкі беларускіх і рускіх народных песень. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Турэцкі мастак Хасан Кале вось ужо больш за 20 гадоў стварае карціны, але ў мініяцюры. Замест халста і паперы ён выкарыстоўвае гарбузікі, бутэлечныя коркі і нават запалкі. А зараз плануе адкрыць выставу сваіх маленькіх твораў мастацтва. Свае мікраскапічныя карціны Хасан Кале піша ўжо больш за 20 гадоў. Замест палатна і паперы выкарыстоўвае сачавіцу, рознае насенне або бутэлькавыя коркі. Творчасць у мікраскапічным маштабе патрабуе вялікіх намаганняў. Мастак не карыстаецца лупай і імкнецца нават не дыхаць, каб не адрываць погляд ад карціны. Я не ўмею плаваць, але магу не дыхаць вельмі доўга. Паколькі я пішу карціну на вельмі маленькім прадмеце, то трэба затрымліваць дыханне. За 2 дзесяцігоддзі мастак стварыў 350 маленькіх карцін. Маляваў іх на розных мініяцюрных прадметах. Палатном служылі нават губная памада, зуб і вінаградная костачка. Любавацца такімі творамі мастацтва можна гадзінамі. Каб пакінуць памяць пра сваю творчасць, мастак плануе адкрыць першы ў свеце музей маленькіх карцін. Нацыянальны драматычны тэатр імя Горкага заўтра запрашае на інтымную камедыю англійскага драматурга Ноэла Кауарда ў пастаноўцы Валянціны Яраньковай. Гэта п'еса, у якой час, калі адбываюцца падзеі, не мае ніякага значэння. Сюжэту наканаваная бессмяротнасць. Чалавек шукае сваю другую палавінку. Але ўтрымаць шчасце яшчэ цяжэй, чым адшукаць. Тут, як вядзецца, на паратунак прыходзіць яго вялікасць выпадак. Публіку чакаюць цікавыя рэжысёрскія знаходкі, арыгінальныя касцюмы, музыка і харэаграфія. У Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі заўтра дасціпная, крыху гратэскавая пастаноўка «Адамавы жарты» можа прымусіць гледаша змахнуць слязу, праўда, ад смеху. У сілу спецыфікі адносін Ляхновіча-Радзевіча з савецкай уладай іх творы, як і самі аўтары, доўгі час былі пад забаронай, але цяпер героі іх п'ес, дзякуючы рэжысёру Святлане Навуменка, здабылі сцэнічнае жыццё. Заўтра да 95-годдзя з дня нараджэння беларускага рэжысёра, народнага артыста Беларусі Анатолія Ляляўскага, тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў да прагляду аўтарскую праграму Аляксандра Дамарацкага «Святло далёкай зоркі». Анатолій Александрович 30 гадоў быў галоўным рэжысёрам беларускага дзяржаўнага тэатра «Лялек». Дзякуючы яму ў тэатры зараз граюць марыянеткі, планшетныя і трасцявыя лялькі. Рэжысёр-наватар, ён увёў у спектакль новыя акцёрскія пастановачныя прыёмы і дадаў у рэпертуар тэатра пастаноўкі для дарослых.
Святло далёкай зоркі памяці Анатолія Ляляўскага глядзіце заўтра ў 22 гадзіны 40 хвілін на Беларусь-3. Он был человеком, которому можно было доверить все. И я ему все доверяла, больше, чем маме. У выставачнай зале карціннай галерэі Гаўрыла Вашчанкі пасяліліся казачныя персанажы, міфалагічныя сімвалы і фантастычныя істоты розных народаў свету. Там адкрылася выстава роставых лялек «Даліна казак» скульптараў Тацяны і Владзіміра Найбіча з горада Бяроза Брэсцкай вобласці. Памеры прадстаўленых фігур уражваюць. Некаторыя з іх дасягаюць каля 3 метраў у вышыню і 4 метраў у шырыню. Пры стварэнні роставых лялек аўтары выкарыстоўвалі скуру, воўну і мех. Наведаць выставу можна па 6 мая. І ў працяг тэмы мастацтва. У галерэі «Арт-хаус» у Мінску зараз ладзіцца персанальная выстава брэсцкіх мастакоў Тацяны і Валерыя Патворавых ад Піцера да Марселя. Яркія, жыццярадасныя каларытныя карціны, напісаныя ў імпрэсіяністычнай манеры, распавядаюць пра падарожжы аўтараў па розных гарадах свету. Пра жывапісныя асаблівасці краіны, таксама улюбёнае месца мастакоў у нашай наступнай размове. Татьяна, Валерий, здравствуйте. Вас называют художниками-путешественниками. Ваше творчество – это своеобразный дневник странствий. И все же, что для вас первично? Поехать в страну и увидеть новое место, либо же поехать для того, чтобы потом это передать на своем полотне? Когда мы путешествуем, мы просто всегда берем с собой этюдник, маленький дорожный, и пару холстов, и блокнот с бумагой для набросков. Иногда получается просто попутешествовать и привезти с собой впечатления, которые мы потом уже дома превращаем в работы. А иногда получается такое плодотворное путешествие, что мы привозим с собой много этюдов, уже написанных в путешествии. За время ваших путешествий появились места, которые хочется рисовать, рисовать и снова рисовать? Меня, например, в последнее время тянет на экзотику. Я хочу во Францию. В 2015 году я впервые побывал в Марселе. Непередаваемое впечатление. Старый порт, лодки, туристы, старинные здания. Тогда я начал серию работ «Французские каникулы». У меня два любимых города. Один – Венеция. Я возвращаюсь в Венецию уже 3-й раз. И Петербург. Венецию люблю за тепло, солнце, море, бирюзовый цвет воды, а Питер люблю зимой, когда снег тает. Есть в этих городах что-то общее, это каналы. Да, когда есть красивая архитектура, есть вода, самое интересное, что может быть для работы с натурой. Вас часто представляют как творческий дуэт, и все же вы чувствуете себя комфортно вместе, либо по отдельности? Мы все-таки два отдельных художника, и каждый реализовывается по-своему, и у нас есть свои раздельные проекты, но все-таки влияем друг на друга, это чувствуется. Некоторые даже не могут отличить, где чья рука. Это нормально, потому что мы вместе много работаем на пленэрах и друг у друга хорошее подсматриваем. Конечно же, в путешествиях много не напишешь, только разве что этюды. Сразу же, возвращаясь к мольберту, вы пытаетесь с точностью воссоздать увиденное? Возвращаясь с путешествия, я примерно месяц вообще не могу писать. Это надо переосмыслить, потом уже создается картинка. Это не просто повтор того, что мы видели, это такое общее впечатление. 2018 год объявлен в нашей стране годом Малой Родины. Вы посвятите работы, выставки своему родному городу? Наш родной город Кобрин. Мы пишем постоянно, но в основном эти работы остаются в нашей домашней коллекции. Мы их стараемся не продавать, они нам очень дороги. Но на выставках показывать будем, конечно же. А ваша малая родина является для вас местом силы? Да, после каждой длительной поездки мы возвращаемся домой и некоторое время не хотим больше никуда уезжать, работаем дома, творим на приусадебном участке, рядом с домом, на родных улицах нашего города. Спасибо вам большое и до новых встреч на ваших новых выставках. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь-3.